Дзеўка за вадой. Ой да, ой люлі, ішла дзеўка за вадой, ішла дзеўка за вадой, за сцюдзёнай ключавой. Ой да, ой люлі, за сцюдзёнай ключавой. За ёй жоўнер маладой, крычыць: «Дзяўчына, пастой!» Ой да, ой люлі, крычыць: «Дзяўчына, пастой!» Краснадзеўка, не ўцякай, жаўнерыку вады дай. Ой да, ой люлі, жаўнерыку вады дай. Як пад горкай ля вады гуляў жоўнер малады. Ой да, ой люлі, гуляў жоўнер малады. Ой да, ой люлі, гуляў жоўнер малады. Село – моя основа. Его нельзя глубинкой звать. Народ умеет теплым словом о нем всем сердцем рассказать. Добры дзень, любыя аднавяскоўцы. Низкий поклон паважаным гостям. Сёння у нас свята, якое прысвечана нашай вёсцы. Вёсцы з такой цёплай назвай. Дорогие сябры, а давайте все разам вымовім назву нашай вёскі. Няхай нашы вусны данясуць яе імя да нябёсаў. Такім чынам, сёння свята нашай любімай Разам! Родні! Своим признай. Мая любімая вёска. Тут мы нарадзіліся, выраслі, працуем. А давайце ўявім сабе, якой яна была да нас. Як жылі на гэтай зямлі нашы дзяды і прадзеды, за што змагаліся, аб чым марылі, пра што спявалі. Песням гэтым можа 100, а можа і 200 год. Ніхто не ведае. І як добра, што сярод нас ёсць людзі, якія ведаюць гэтыя песні, зберагаюць іх і могуць данесці да нашых сэрцаў. Гула пчолочка, гула яра, гула пчолочка, гула яра. Виборочику літаючи, виборочику літаючи. Прачынаецца вёска. Жыхароў тут 302 душы мужчынскага полу і 315 душ жаночага. Драўляных хат 40, одна праваслаўная царква і одна яўрэйская малебна, вінакурны завод і вадзяны млын. Тут жа кватэра прыстава другога стану, і належыць усё гэта багацце памешчыку Ксаверыю Іванавічу Стахоўскаму. Гэта было ў 1860 годзе, а ў 1880 уже маецца ў вёскі лаўка і народнае вучылішча. А гаспадаром ужо з'яўляўся калежскі рэгістратар Асмалоўскі Герасім Ільіч. Вось такія кароткія звесткі аб нашай вёсцы былі напісаны ў статыстычным апісанні губерні 1784 года. Але ж давайте паспрабуем зазірнуць у мінулае нашай вёсцы з дапамогай старажылаў, якіх мы запрасілі на свята як ганаровых гасцей. Я запрашаю на сцэну Дзіканаву Пелагею Філіпаўну. Памятны сувенір Пелагеі Філіпаўне ўручае намеснік дырэктара гаспадаркі Сяргей Феадосавіч Лімараў. Разбивает сердце на. жыццё жыхароў маёй вёскі. Мая вёска, як тая жанчына, плакала ад страху і знявагі, ад страт і знямогі. Але яна нарадзіла і выхавала абаронцаў, якія змагаліся за мірнае світанне, помсцілі зацекі над людзьмі. На жаль, да сённяшняга дня многія з гэтых мужных людзей не дажылі. І тым болей нам дорогі нашы паважаныя ветэраны Вялікай Айчыннай. Я запрашаю на гэту сцэну паважаных жыхароў нашай вёскі, ветэранаў Вялікай Айчыннай. Каждый год, каждый день, опаленный войной, не стареют пусть ветераны дорогой и родной. Пусть заноют порой наши старые раны. Мы их Слова для віншавання прадастаўляецца старэйшыне вёскі і дэпутату мясцовага савета, а таксама дырэктару Раднянскага сельскага дома культуры Любові Мікалаеўне Жураўлевіч. На сцену. Лучневский Они уже Сергей. Позвольте мне от имени администрации хозяйства, экспериментальной базы хозяйства поздравить вас, уважаемые ветераны, с сегодняшним праздником. Пожелать вам крепкого здоровья и всего самого доброго. И в свою очередь вручить пакеты продовольственные. Сёння прымае віншаванне жыхар вёскі Родня, воін-афганец, а таксама актыўны ўдзельнік мастацкай самадзейнасці Піскус Васілій Васільевіч. І памяці народнай у кветках, у вясновым ззянні бярозак, у першых кроках дзяцей па раднянскай зямлі, якую вы адстаялі. Нізкі вам паклон. Яшчэ раз дзякуй вялікі вам, паважаныя ветэраны, і прыміце, калі ласка, музычны падарунак ад удзельнікаў мастацкай самадзейнасці. Заспявае салавей, выконвае Наталья Піўноўская. Слухала до ранку солов'я, а досади серденька забилася, пішла в хату, сіла ля вокна. Заспіває соловей, да горає майський день, а на небі місяць загубнеться. Вечір зорки запалив, да шукаюсь я колись, тихо любить стукни у окенца. Ой, подружки, что робить мне, милые, як на вечерки пойду одна. Хлопцы ж запытают, где сгубила я своего гармониста соловья. Заспевает соловей, догорает майский день, а на небе месяц отгукнется. Вечер зорки запалил, да шагаюсь я колись, тихо любы стукни у окенца. Она зеленая. дня. Хай поле ўраджайнае песняй вам будзе. Сябры, хлебаробы, вы мне, як радня. Ад нівы руплівай раднянскай зямлі хачу вам у пояс усім пакланіцца. Для свята учинили и к вам принесли мы каравай из роднянской пшеницы. Щедрым домашним солнцем ляжит на рушнику кужельном, колгасной семьей на запашенной, удяжи коллективной заквашенной, на любови, на нашей наш, каб ён вечно нам пах родным полем, баравінай, зялёнай лагчынай і рукамі матулі, айчынай. Значит, в связи с проведением праздников администрация хозяйства, так сказать, не окончательно, но подвел итоги сельскохозяйственную работу 2006 года, решила, значит, признать победителями по сельхозработам и наградить почетной грамотой и денежной премией Мельникова Леонида Федоровича на уборке урожая зерновых. Не прожить на мире это, не прожить на мире это, без потерь, без потерь. Не пройдет казалось лето, не пройдет казалось лето, а теперь, а теперь. Листья желтые над городом кружатся. Шепотом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится. Лист к окошку прилипает, лист к окошку прилипает, золотой, золотой. Осень землю осыпает, осень землю осыпает красотой, красотой. Листья желтые над городом кружатся. Стихи шепотом нам под ноги ложатся. И от осени не спрятаться, не скрыться. Листья желтые, скажите, что вам снится. Тебя, любовь моя, все чаще. Когда, любимый мой, мне хочется порой поплакать о своей судьбе, то за тебя горой, то за любовь стеной живет моя любовь к тебе. Я за тобой, как за стеной. Но разве нам в любви нужна стена? Стена. Цветет малина за окном и тянется ко мне дурман розовой мечты. Цветет малина за окном в каком-то сладком сне. Ко мне не раз тянулась ты. Цветет малина за окном, и пусть цветет она своим малиновым вином. Я за тобой, как за стеной. Веселее! Цветет малина за окном, и пусть цветет она своим малиновым вином. Я за тобой, как за стеной. Спасибо. Калі ласка, падыміцеся на сцэну. Сям'я Ціханоўскіх. Я полна, будем песни всем танцевать. Мы завітали в гости для вас, как дружбу навек между нами связать. Народ наш. Весялей, апладысменты! Давайце парадуемся за сваіх землякоў. Даруе сердцу любовь, находит новых сяброў. Культурная наша земля. Вселение в новый дом — это важный момент в жизни, да, один из важных моментов в жизни. Поэтому, вручая ключи, я тоже волнуюсь. И, учитывая, что темно, боюсь, чтобы что тут не спутать. Хотел предупредить, если кто-то. Поздравляем! Ура! Это ему. Паважаныя сябры, ключы ад новага жылля на гэту сцэну прынёс маленькі жыхар неспроста. Гэта сімвал таго, што вёска не старэе, і яшчэ не адзін катэдж на гэтай раднянскай зямлі будзе ўзведзены для падрастаючага пакалення. По землю серебро померкнет золото, а износятся и речи, и слова. Из альбома улыбнется нежно молодость, из-под плит проглянет тихая трава. Все на свете переменится, все сменится, нанесутся годы, словно с горки вниз. Только ты, душа, суровой жизни пленника, Из меня, как из темницы, смотришь ввысь, душа болит.